Наша шляхта не гуляла ў мафію, бо адзінай мафіяй, якая магла існаваць у Рэчы Паспалітай, без таго была шляхта. Наша шляхта не гуляла ў дурня, бо дурняў у яе шэрагах было зусім няшмат. Дык у вас што? Гралі радзівілы, гаштольды, пацы, ды драбныя засцянковыя шляхцюкі доўгімі зімовымі вечарамі. Мяне завуць Васіль Калач. У праекце «Сармат» мы размаўляем пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах. А сёння пагаворым пра шляхецкія гульні ды настолкі. Шляхта не працуе, шляхта балюе. Памятаеце такі мем? І мушу адзначыць, забавы наша шляхта арганізоўвала самастойна, без адмысловых вядоўцаў накшталт «Харошы тамада і конкурсы інчарэсныя». Адпачынак шляхціцаў быў вельмі розны, бо і шляхта была розная. Калі пра вышэйшы і сярэдні клас, то найчасцей зазвычай кажуць пра гучныя застоллі не на адзін дзень, балы, карнавалы, паляванні, конную язду, шармерку, тэатр і нават оперу. Але забываюцца на настольныя гульні. Некаторыя з якіх, між іншым, дайшлі і да нашага часу. Найбольш старажытнай інтэлектуальнай забавай былі шахматы або шахі. Яны вядомыя ў нас яшчэ з часоў Русі. І нягледзячы на дрэннае стаўленне царквы і касцёла да любых гульняў, а ў прыватнасці да шахматаў, яны былі распаўсюджаны па ўсёй Еўропе. І, безумоўна, папулярныя сярод уладароў Вялікага княства Літоўскага. Напрыклад, пры двары Вітаўта ў Троках. Ну і ўжо ў 16 стагоддзі сталі элітарнай забавай магнатэрыі. Вядома, што ў шахі добра грала Барбара Радзівіл. Але ў Сапега меў свой круценны набор шахматаў са слановай косткі. У часы Жыгімонта Аўгуста была папулярная паэма Яна Кахановскага «Шахі». Там вялося пра тое, як кароль выдае сваю дачку замуж, а жаніхоў фільтруе з дапамогай конкурсу гульні ў шахматы. Пераможца стае каралеўскім зяцем. І вось да фінішу даходзяць двое. Але той, які падабаецца каралеўне, пачынае прайграваць. Балюча. Яго выручае каралева, бо дае слушную параду ў гульні. Хэпі-энд. Ужо ў другой палове 18 стагоддзя сярод нашай эліты хадзілі легенды пра механічнага турка. Такую д'ябэльскую машыну, якая віртуозна грае ў шахматы і ўсіх абыгрывае. Ну, канешне, гэта была містыфікацыя, бо механізмам кіраваў дасведчаны гулец. Але сама гісторыя сведчыць пра цікавасць да шахматаў. Граць у шахматы вучылі маладых шляхціцаў, каб падцягвалі логіку. Прыгожыя наборы замаўлялі як падарунак. Але, безумоўна, гульня была элітарнай і не для ўсіх. Для тых, каму шахматы падаваліся надта складанымі, былі шашкі, варцабы. Правілы простыя і заблытацца цяжка. У 18 стагоддзі дадалося даміно. Была гульня ў косці. Але іх лічылі негоднымі для вышэйшых станаў, што не замінала граць у косці ў карчме ці ў вайсковым лагеры прасцейшым шляхцюкам, якія асабліва не замарочваліся. Але найбольш папулярнымі былі картачныя гульні. Іх акурат лічылі годнымі. Ад пачатку іх гралі толькі мужчыны, вайскоўцы пры каралеўскіх і магнацкіх дварах. З часам пачалі запрашаць жанчын і дзяцей. Шляхцянкі дык наогул полюбілі карты. Пасля ўжо картачныя гульні захапілі ўсё грамадства. Цяжка пералічыць усе віды гульні. Пікет, хапанка, купец, руш, рэверсіна, цвік, мар'яж і так далей. Сапраўднай напасцю, асабліва для дробнай шляхты, лічылася гульня ў фараона, якая прыйшла з Францыі. Чаму напасць? Бо гульня не патрабавала ніякіх асаблівых уменняў і талентаў, простая як аверс і рэверс. Але гулялі ж на грошы. І ўсё, як у латарэі. Выйшаў фарт – удача. Гуляючы ў фараона, можна было ўзбагаціцца за адзін вечар або прагуляць усё. Вось быў такі Міхал Рэйтан, не блытаць з Тадэушам. Дык той быў змушаны развітацца са сваёй часткай маёнтку Бярозава на Полачыне.
прадаў у 1779 годзе генералу за картачныя даўгі. Бывала і такое. Але гуляць у карты Рэйтан не перастаў. Сапраўднай легендай стаў граф і вядомы авантурыст Міхал Валіцкі, старэйшы родзіч славутага паэта-шляхціца Адама Міцкевіча. Тытул графа ён, дарэчы, сабе набыў, роўна як і пасаду падстолія кароннага, дзякуючы сваёй віртуознай гульні. Праз хітрыкі і маніпуляцыі Валіцкі дабраўся ажно да Людовіка XVI, стаў фаварытам каралевы Марыі Антуанетты ды яе пастаянным партнерам па картачным гульням. Але нават у картах наш Валіцкі заставаўся рыцарам. Вось што пра яго пісаў Генрык Жавускі. Ніколі ні пра што не спрачаўся. Прабачаў памылкі партнерам. Ніколі нікому не адмаўляў у крэдыце і ні ад каго не патрабаваў неадкладна заплаціць пройгрыш наяўнымі грашыма. Карты ды розныя шпіёнскія даручэнні каралеўскай сям'і дапамагалі Валіцкаму здабыць вялікі капітал. Ён пераехаў у Лондан, перайшоў на більярд, таксама граў на грошы, ды спекуляваў творамі мастацтва. Калі цікава, зробім пра Валіцкага асобны сюжэт. Пішыце ў каментарах. Былі, канешне, і іншыя цікавыя спосабы культурна правесці час у годным таварыстве. Скажам, у салоне шляхецкай сядзібы. Напрыклад, гульні са словамі. Вось адзін з варыянтаў. Вядучы задае пытанне: навошта гусю пер'е? Ці чаму ідзе дождж? Усе адказваюць, але паўтарацца нельга. Не маеш ідэяў, аддаеш фант. Па заканчэнні гульні яго можна было выкупіць. Але не за грошы. Трэба было выканаць жаданне, і гэта быў працяг гульні. Скажуць табе: прынясі вугаль у вуху. Ой-ой-ой. Недасведчаны наіўны гулец меў выбар: сапраўды пакласці сабе вугаль у вуха ды пад рогат кампаніі прынесці да стала, альбо збегчы з вечара. Але кары толькі на першы погляд былі суворымі. Сэнс быў у гульні словаў. Разумнейшы і дасведчаны мог узяць вугалёк вушкам ключа ці зачапіць свіным вухам, узятым са стала. Карацей, інтуіцыя плюс гумар. Галоўнае, каб было весела. Былі розныя загадкі, галаваломкі ці зусім бяскрыўдныя варыянты, спаборніцтвы па падыманні вуснамі пёрышка з падлогі. Не будзем забывацца, што ўсе гэтыя гульні не адбываліся недзе ў космасе. Гралі пад каву, віно ці іншы алкаголь. Не толькі ў сядзібах, але і на пікніках ці ў кавярнях, вядомых на нашых землях з 18 стагоддзя. Падчас гульняў закручваліся любоўныя інтрыгі, палітычныя і камерцыйныя знаёмствы, ці праходзілі шпіёнскія спецаперацыі. Але гэта ўсё зусім іншыя гісторыі. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты чалом б'ю. Пра тое, што вам асабіста цікава было б пачуць у наступных выпусках, пішыце ў каментарах. Гонар і годнасць!